Вітаю вас, паважаныя слухачы і гледачы гэтага стрыму. Пры мікрафоне са студыі Еўрарадыё працуе Марыся Вайтовіч. 26 красавіка спаўняецца 100 гадоў з дня аварыі на Чарнобыльскай АЭС. Катастрофы, наступствы якой Беларусь адчувае дагэтуль. Радыяцыйны след не знік, тэма здароўя застаецца актуальнай. Эксперты прапануюць чек-ліст штогадовых абследаванняў. А разам з памяццю пра трагедыю паўстаюць новыя пытанні ад ядерной энергетики и Островецкой АЭС до рызык войны ў рэгіёне. Пры наступствы Чарнобыля, антыядерны рух і ядерную будучыню Беларусі гаворым з Ірынай Сухій. Вітаю вас. Добрый вечер уже, наверное. И Татьяной Новиковой. Привитание. Вітаю, привітанне. Ірына Сухій, сузаснавальніца Экадома, кіраўніца зялёнай сеткі, экспертка Альянсу «Зялёная Беларусь». І Татьяна Новікова, гэта магістарка навук у галіне устойлівага развіцця, публіцыстка, грамадская дзеячка і актывістка. Ўсё правильно? Все правильно. Так, дакладна. Будьте, калі ласка, актыўнымі, задавайце свае пытанні, пакідайце каментары пад гэтым стрымам. Калі для вас гэта бяспечна, будзем рабіць гэты эфір яшчэ больш цікавым, чым ён можа быць. І перш чым пачаць размаўляць падрабязна пра ўсё, што я тут пералічыла, я б хацела пачаць з такога агульнага прыватна для мяне. 26 красавіка гэта 26 красавіка 1986 года гэта вельмі такая асабістая дата, бо я нарадзілася ў красавіку 86-го, таму тэма Чарнобыля, яна проста чырвонай стужкай ідзе праз усё маё жыццё. Я добра памятаю, як баяліся, як размаўлялі на гэтую тэму там бацькі яшчэ ў дзяцінстве, як мне забаранялі есці цукеркі з Гомеля, таму што баяліся, што там нешта можа патрапіць. Усе падарункі пад ялінку, якія былі на Новы год, усе перабіраліся вельмі крапатліва, каб толькі я не з'ела чаго такога. Нельга было карыстацца гомельскім мылам, добрушкі шыткі, паперы, таксама стараліся нешта набываць іншае, но ў мяне бацькі ставіліся так. А што для вас гэтая дата? І я разумею, што гэта было ўжо пры нашым жыцці, і кожны можа распавесці нейкую сваю гісторыю. Чарнобыль у маім жыцці. Ірына. Ну, как ни странно, собственно говоря, в 1986 году я к Чернобылю отнеслась легкомысленно. Мы тогда, я работала в фотоклубе «Минск», у нас было много всяких творческих задумок, мы там чем-то занимались, были очень увлечены. Я помню, что тогда в соседнем магазине, выбросили молдавское розовое вино за 80 или 95 копеек, и мы такие: о, будем вымывать радиацию. То есть такое было довольно легкомысленное прям на момент отношение. Меня накрыло чуть позже, когда я уже была беременна в 89 году своей дочерью, и тогда что покупать, какие продукты я могу есть, какими продуктами я могу прикармливать эти первые прикормы ребенка. На рынке опасно, потому что ты не понимаешь, откуда точно эти продукты. И и на самом деле то, что я занимаюсь сейчас экологическими проблемами, то, что появилась организация «Экадом», это все, последствия Чернобыля, можно сказать. Вот такая у меня история. Угу. Татьяна, у вас? Ну, слухайте, мы бачили некалькі дней таму фільм такі быў пра Чарнобыль зняты, дакументальны фільм HBO, і там людзі кажуць, што гэта быў звычайны дзень. Для мяне гэта быў звычайны дзень. І бацькі казалі, што, ведаеш, гэта вельмі далёка, гэта радыяцыйная катастрофа, але гэта вельмі далёка. Таму не хвалюся, нічога не будзе. І 1 мая, я памятаю, што мне было 18 гадоў, і мяне паслалі на першамайскую дэманстрацыю, таму што казалі, што гэта трэба рабіць, каб не было панікі, і ты павінна туды пайсці, таму што так трэба.
І вось я і не падумала, ну павінна, дык я і пайшла. А ўжо наступным годам маю групу, калі паслалі ў Гомель сабіраць забруджаную бульбу ў рэспіратарах і ботах по пояс і такіх вось перчатках, група паехала, а я не паехала. І тады вось групу адазвалі потым і казалі, што вось гэта не трэба было рабіць са студэнтамі. Студэнты там прабылі нейкі час і збіралі гэтую бульбу на корм жывёлам. Вось. Ну і таксама гэта быў такі момант, такі званочак, і вось мой шлях жыццёвы кардынальна і радыкальна змяніўся, таму што быў Чарнобыль. Менавіта пазней гэта было ўжо, калі я скончыла універсітэт і пачала працаваць у акадэміі навукаў, я працавала матэматыкам, і да нас звярталіся людзі, якія рабілі карты забруджвання тэрыторыі. І яны рабілі карты забруджвання па стронцу і цэзію. Яны на мяне глядзелі і вось так вот, ну, як на ідыётку, і казалі: ты не ведаеш, што такое Чарнобыль? Вось як гэта можа быць? Вось, ну, пра гэта кажуць. І вось яны тады мне патлумачылі, што такое Чарнобыль, што пра гэта трэба крычаць, і рабіць гэта трэба, ну, ужо, наверное, на працягу многіх шмат пакаленняў. Ну і вось з той пары вось мы з Ірынай і крычым. Ну так, бо тады інфармацыі было вельмі мала, ад людзей хавалі праўдзівую інфармацыю. Я таксама памятаю, што бацькі распавядалі, што калі мяне маленькую прынеслі ў паліклініку на нейкі агляд, нешта доктарка чула, ведала, напэўна, там вось нейкія моманты, і яна кажа: у вас ёсць нейкая там вёска, ну, дзе-небудзь у іншай краіне, недзе далёка, і матуля кажа: ну, там недзе ў Расіі, там далёка, там у яседзінскіх месцах ёсць вёска, бабуля жыла. Яна кажа: бярыце дачку і едзьце. І больш нічога не казала. То бок яна не магла патлумачыць, а матуля кажа, што нейкія праблемы са здароўем, нейкія там яшчэ, што такое адбываецца. Яна не змагла, таму што было забарона казаць пра гэта адкрыта, але хацела хоць неяк дапамагчы і паспрабаваць, што каб максімальная колькасць людзей там выехала кудысьці, вось баранілі сваіх дзяцей, і матуля не выехала, бо нічога не ведала. Вось, Тацяна, прайшло 4 дзесяцігоддзі. Як вы лічыце, якія наступствы Чарнобыля, на ваш позірк, сёння найбольш, ну, недаацэненыя, напэўна, медыцынскія, сацыяльныя ці эканамічныя? Ой, ведаеце, я думаю, што ўсе наступствы недаацэненыя. Пачнем з эканамічных. Людзі не ўяўляюць сабе, што гэта надоўга, што вось тое, што Чарнобыль напрацаваў, тое, што Чарнобыль выкінуў, гэта тэрыторыі, якія будуць забруджанымі і небяспечнымі не на працягу там 30 гадоў, а на працягу 30 трэба павялічыць, трэба памножыць на 10, гэта 300 гадоў толькі па цэзію і стронцыю. Але калі мы кажам пра гарачыя часціцы, то гэта таксама плутоній, гэта таксама трансуранавыя элементы. Іх жыццё больш доўгае, і вось менавіта Міністэрства па надзвычайных сітуацыях Беларусі, якога ўжо няма як міністэрства, яны казалі ў іх на старонке, гэта было, што плутоній 241 ператвараецца ў амерыцый 241. То бок адзін элемент распаўся, але ж амерыцый такі самы небяспечны, як і плутоній. І вось перыяд паўраспаду таго ж самага амерыцыя, гэта 1000 гадоў. А трэба 10 гэтых перыядаў. І калі мы кажам пра уран, гэта мільёны гадоў. Ёсць изотопы урана, якія на мільёны гадоў. Уран – гэта хімічны таксін і радыяцыйны небяспечны элемент, які небяспечны для чалавека, таму што ёсць шмат радыёнуклідаў, але чалавечы арганізм назапашвае не ўсе. Дык вось плутоній, уран, цэзій, стронцый і йод, таксама ёсць йод 129, перыяд паўраспада гэта таксама мільёны гадоў. І вось ён слабы такі бета-эмітэнт, но ён такі самы, як і альфа-эмітэнт, йод 131, у якога больш кароткае жыццё. І вось гэтым усім трэба жыць. І эканамічныя наступствы чаму? Таму што гэта эканамічна будзе адбівацца на людзях, на іх здароўе, на здароўе жывёл, на біялагічнай разнастайнасці, на здароўе вось гэтых тэрыторыяў. Гэта ўсё эканамічныя наступствы. Сацыяльныя таксама, таму што гэта звязана.
Ну і здароўе гэта само сабой, таму што ось ёсць даследаванне Юрыя Бантажэўскага, якое рабілася ў рамках проекта Еўразвязу, якое кажа, што дзеці ва ўкраіне, ва ўкраінскай частцы вось, на забруджаных тэрыторыях, якія пражываюць, гэта ўжо унукі Чарнобыля. Яны вельмі хворыя, яны больш хворыя за дзяцей Чарнобыля і за тых, хто перажыў Чарнобыль. Таму што вось у нейкіх генерацыях гэта адбіваецца праз вот, храмасомныя аберацыі, праз мутацыі, праз вось гэтыя механізмы доўгатэрміновага ўздзеяння. Дзякую. Калі глядзець пункту гледжання экалогіі, я так разумею, што казаць, што праблема радыяцыйнага забруджвання, так, яна далёка не ў мінулым, і гэта ўвогуле вельмі доўгатэрміновая такая гісторыя, можете трошечки вось. Ну, мне кажется, сейчас Татьяна уже про все эти периоды очень хорошо рассказала. Что тут можно додать, да? Ну, сложно что-нибудь еще додать, кроме того, что прошло 40 лет, и сейчас белорусская власть пытается всем рассказать, вот если посмотреть, что сейчас происходит в официальных медиа, что, то есть, какие молодцы, мы все победили, едьте, пожалуйста, там, типа, работать в эти, вот, на эти территории, там вам дадут разные возможности, отпуск у вас будет длиннее, еще что-то. И это, ну, как бы не забота о людях. Это, ну, вот какое-то такое там очковтирательство и желание показать, что Чернобыль прошел, и поэтому у нас вот замечательно, у нас здесь будет АЭС, а сейчас мы еще там вторую АЭС построим или там, значит, третий реактор запустим. То есть вот вся эта риторика приводит к тому, что люди не понимают, что опасность не прошла, не заботятся о себе, а больше никто о них не заботится. И это очень печально, конечно. Сябры, я нагадаю, што яшчэ ў 90-е, калі Лукашенко прыйшоў да ўлады, і пасля ён неаднаразова казаў: мы вернемся на гэтыя землі і будзем жыць там. Ужо ў 2017 годзе пайшлі канкрэтныя рашэнні скарачаць зоны забруджвання і ўводзіць частку тэрыторыі ў гаспадарчы абарот, фактычна дазваляючы там зноў працаваць, выкарыстоўваць гэтыя землі. Пры гэтым ён заяўляў, што там нармальна жывуць вось людзі, і гэта ўжо доўжыцца даволі доўга, так? То бок ідзе такая палітыка нармалізацыі, так разумею. Ну, слухайце, ну, калі мы кажам пра палітыку нармалізацыі, Беларусь – гэта сучасная Беларусь, сучасныя улады Беларусі, яны захоўваюць вельмі добра савецкія традыцыі. І вось у гэтых савецкіх традыцыях было супакойваць насельніцтва. Таму што мы з вами гэта насельніцтва. Гэта не людзі, не грамадзяне, гэта насельніцтва. Насельніцтва павінна працаваць і быць спакойным. Кропка. Дзе яно працуе? Там, сям працуе, на забруджаных тэрыторыях. Гэта не істотна. А можна уявіць увогуле, што калі-небудзь усё ж такі вось гэтая тэрыторыя стане зусім чысты, там будзе бяспечна ўсім жыць, працаваць. Ну так, праз мільён гадоў. Ці гэта будзе ўвесь час пры нашым жыцці, гэта мёртвая зона? Гэта не тое, што пры нашым жыцці гэта дакладна будзе мёртвая зона. Калі мы кажам, што мільён гадоў вось гэтыя радыенукліды жывуць, зразумела, што ёсць працэсы ў прыродзе, у навакольным асяроддзі, якія вымываюць, перараспрадзяляюць гэтыя радыенукліды, але мы мусім казаць, што на гэтай зямлі існуе жыццё. Што гэта значыць? Значыць, што ёсць біота, это жывыя арганізмы. Што жывыя арганізмы робяць? Яны працуюць на канцэнтрацыю радыенуклідаў у біоце, у азёрах, у рэках, у вось гэтых водных аб'ектах і таксама у сваім у біямасе. Гэтая біомаса зараз захоўваецца радыеактыўная на тэрыторыі. Калі б гэта была пустыня Сахара, гэта была б адна сітуацыя, таму што там жывуць жывёлы і там ёсць разнастайнасць, нейкая біоразнастайнасць. Там гэта ўсё назапашваецца і пераходзіць у больш актыўную біялагічную форму. Вось гэтыя металы і таксама радыенукліды, яны становяцца больш дасягальнымі біялагічна для чалавека. І для жывёл таксама.
Так, дзякуй вялікі. У нас тут прыходзяць каментары. Вялікі дзякуй вам за вашу актыўнасць, паважаныя слухачы, гледачы гэтага стрыму. Беларусы не толькі сёння нас глядзяць. Тата піша, дзяржава нават дазіметры не выдавала насельніцтву, баялася, што народ патрабуе, каб былі меры для захоўвання здароўя людзей, не кажучы аб тым, што хмары разганялі, каб не шлі ў Маскву. Вось людзі дзеляцца сваімі ўспамінамі такімі, так. Што яшчэ? Ну, Лукашенко зараз засейвае чарнобыльскія землі, пляваць яму, колькі насельніцтва хварэе на рак, асабліва шмат дзетак. Ну, бачна, што людзі турбуюцца праз гэтую тэму, што праблема нікуды не знікае. І дзякую вам за вашы каментары. Будзьце, калі ласка, яшчэ больш актыўнымі. Можаце паразважаць вось і ўзгадаць свае прыватныя гісторыі таксама, як на вашыя лёсы адбілася гэтая трагедыя. І калі наступствы застаюцца, то лагічна там пагаварыць і пра здароўе. І практычныя рэчы такія ж самыя, якія людзі могуць зрабіць сёння для сябе, для сваіх блізкіх. Ірына, я ведаю, што вы прапануеце чек-ліст штогадовых абследаванняў. Я папрашу нашага гукарэжысёра яго вывесці на экран, чтобы мы маглі паглядзець, як ён выглядае, а таксама у нас пад нашым стрымам ёсць спасылачка на вось гэты чек-ліст сам. Вось. Распавядзіце пра яго, калі ласка, так і чаму важна вяртацца да гэтай тэмы вось менавіта цяпер. Ну, мы, как это обнаружили, или даже знали, мы понимали, что молодое поколение, которое уже выросло и родилось, и уже повзрослело, и стало там, кто-то стал уже и взрослым и зрелым, у них вот благодаря этой самой государственной пропаганде есть ощущение того, что это было давно, об этом можно забыть, это какая-то история. Очень, конечно, нам в чем-то помог сериал «Чернобыль», все как бы посмотрели и что-то узнали, там обновили. Но в целом как бы люди не думают, что он до сих пор как бы влияет на наше здоровье. И поэтому мы подумали, что важно как бы вот объяснить, в особенности молодым людям, что он никуда не делся, что даже если вы живете и не в загрязненной территории, все равно с какими-то продуктами, там, я не знаю, с пылью и все остальное, это рассеивается, и это может там достигать и тех территорий, которые вот как бы никогда вроде бы и не были загрязнены. Поэтому вот делать такой чек-лист, чтобы на ранних стадиях обнаружить какие-то отклонения, это очень важно. Это, как бы ваша жизнь, ваше здоровье. И мы попробовали вот в этом году именно как-то такую вот кампанию развернуть, чтобы люди обратили на это внимание. Потому что, вот мы недавно, вот Таня мне подкинула, мы обнаружили 5-летней давности, там какое-то было видео на каком-то общественном совете, один из представителей там экологической организации из Гомеля рассказывал о том, что они провели опрос, и, как оказалось, что только там типа маленький процент вот тех людей, которые живут на загрязненных территориях, понимают, что, например, нужно проверять грибы, которые вы собрали в лесу, или продукты, которые вы вырастили на своем огороде. И вот это было через 35 лет, и он говорил о том, что мы хотим развернуть кампанию, мы хотим открыть центр, чтобы там всех образовывать. Это прошло 35 лет, и люди там живут, и они до сих пор не образованы. Вот спрашивается, это вот как так может быть? И я не думаю, что что-то изменилось за эти 5 лет,
Поэтому вот этот чек-лист – это вот такой как бы маленький способ помочь людям все-таки обратить внимание на свое здоровье. А з чым вось як актывістка шматгадовая таксама так экалагічная, з чым вы маглі б звязаць вось гэтую неадукаванасць людзей, якія ўжо 100 гадоў там жывуць, ну ўжо можна было б ужо проста ну як бы падглядзець нейкую навінку і паспрабаваць там для сябе нешта начытацца. Што гэта такое? Гэта ў нас агулам у грамадстве там такая ёсць праблема, што не цікаўлюся, там не ведаю. Ну, я не знаю, я думаю, что это, с одной стороны, может быть такой чисто психологический момент. Оборона такая? Да, но люди, как бы, им очень сложно жить все время, думая о том, что я живу на загрязненной территории. И если там нет возможности, не принято решение там переехать, то в какой-то момент ты, ну, я живу, и все. Там, давайте я не буду об этом думать, потому что это меня травмирует. Но можно же, наверное, найти какие-то способы, чтобы все-таки быть об этом, то есть об этом понимать и знать, и не травмироваться. Ну, просто следить за своим здоровьем, там, проверять продукты, которые ты употребляешь, как рутина, которая тогда перестает быть травмой, а просто становится рутиной. Я калі чытала каментары, пабачыла сярод іншых, што адзін з людзей так ён напісаў, што жыву ў Гомелі ўсё жыццё і са мной ўсё окей. Ну, я думаю, што гэта была рэакцыя на вось тую гісторыю, якую я распавяла пра хатнюю забарону на гомельскія цукеркі. Ну, ведаеце, ёсць ліквідатары зараз. Вось вядомы такі Георгій Фёдорович Лепін, які летаў на верталёце над Чарнобыльскай АЭС, яму ўжо там колькі 90 ці амаль 100 гадоў. Вось ліквідатары паміраюць, адны ліквідатары паміраюць, а другія людзі, ну вось нейкія людзі. Гэта ведаеце, як з радыёнуклідамі. Чаму палова радыёнуклідаў распадаецца, адна палова, а другая не? Ну, то есть чалавечы арганізм больш складаны за радыёнуклід, але нельга казаць, што ўсе людзі, то бок гэта латарэя. І ў гэтай латарэі у людзей, якія вось такія везунчыкі, у іх ёсць шанец, але ён не такі вялікі, не такі вялікі. Ну і вось, канешне, можа быць нейкі чалавек, у якога все добра, пакуль добра, так? У дзяцей можа быць недобра. Але калі не правяраць сваё здароўе, так, і ўвесь час не абследавацца, дык мы ніколі не зразумеем да тых часоў, калі гэта ўжо праявіцца ў нейкую там сур'ёзнае захворванне, так, не дай Боже, канешне. Хацела запытацца яшчэ наконт чек-ліста, што вы параілі, у якім узросце, каму лепей вось карыстацца тымі правіламі, якія там прапісаныя, і так правяраць сваё здароўе? В любом. Я думаю, что не нужно думать, что когда тебе 18 лет, ты еще молод и кажется, что совершенно здоров, что это никак, то есть это тебя защищает. Я думаю, что просто в любом возрасте, превратить это в рутину. Потому что, вот у меня те знакомые, которые вообще заботились о своем здоровье и как бы обращали внимание и проверяли, обнаруживали заболевание на ранней стадии и успешно с ним справлялись. И это самое важное, что сейчас медицина развивается, и многое можно преодолеть, если это вот чем раньше, тем безусловно, лучше. Тетяна, а якія праблемы са здароўем найбольш звязваюць з доўгатэрміновым уздзеяннем радыяцыі, калі можна так казаць, калі не, мяне можаце падправіць, і чаму людзі часта вось усё ж такі ігнаруюць? Вось ёсць такі тэрмін храмасомнай аберацыі, не блытаць з ахраматычнымі аперацыямі. Храмасомная. То бок, што робіць радыяцыя? Таго, што не робіць радыеактыўнае апраменьванне, мяняе ДНК, чалавечы ДНК. І вось гэтыя змены, яны могуць прыводзіць да кароткатэрміновых наступстваў, калі вось мы бачым цяжарную жанчыну або жывёлу, яна можа нарадзіць нейкае дзіцяці, у якога будзе там 2 галавы, якое будзе там,
недарэчнае зусім. Гэта кароткатэрміновыя ўздзеянні, гэта тэратагенныя эфекты, а ёсць эфекты, якія могуць перадавацца далей праз пакаленне, так называемыя мутацыі, а ёсць тое, што прыводзіць да рака. Это таксама вось тое пашкоджанне ДНК. Яно вось калі арганізм не спраўляецца з гэтым, вось ну шчытавідная залоза гэта вось такі яскравы прымер, таму што яна назапашвае радыеактыўны ёд, які апраменьвае кожны дзень, так, шчытавідную залозу, і у нейкі момант яна не можа з гэтым справіцца, ДНК змяняецца і чалавек атрымлівае пухліну. І вось гэта такі рак з'яўляецца доўгатэрміновым такім наступствам таксама, таму што ёсць радыенукліды, якія назапашваюцца ў касцях, у костным мозге. Гэта стронцый 90, цэзій гэта сэрца і мозг, чалавечы мозг, і таксама вось мышцы. То сардэчныя, сардэчна-сасудзістыя, усе вось гэтыя наступствы таксама могуць атрымлівацца. І гарманальная сістэма. Гарманальная сістэма ў гэтай генерацыі, у наступнай. Вось пра гарманальную сістэму таксама казаў прафесор Бандажэвскі, што у унукаў Чарнобыля гарманальная сістэма не працуе так, як яна павінна працаваць у нармальнага чалавека. Угу. Такім чынам можна сказаць, што культура рэгулярных праверак здароўя гэта адзін з галоўных урокаў Чарнобыля, які мы павінны засвоіць для сябе, просто нагадваць усім сваім блізкім, сваім сябрам і правярацца. А вось мне цікава, ці ведаеце, валодаеце вы такой інфармацыяй, ці нагадваюць пра неабходнасць такіх праверак і пра прычыны неабходнасці гэтых праверак педыятры там у дзяржклініках, напрыклад. Ну, я пра гэта нічога не магу сказаць, потому што я вось не бываю ў Беларусі і не ведаю, што там у дзяржклініках робіцца, але я магу сказаць, што вось ведаеце, калі мы кажам правірацца і вось гэта ўсё, ну добра, ты атрымаў атруту. Дык можа быць, гэту атруту было не есці, можа было гэта вось ведаеце, будзе май месяц, так? І людзі пойдуць шашлыкі жарыць на вуліцу. І вось гэта той самы час, калі ў чарнобыльскай зоне будуць пажары. І вось калі ёсць пажары, ну сядзіш ты дома, не хадзі нікуды. І вось людзей вельмі цяжка ўтрымаць у хаце, таму што яны не ўсведамляюць. І вось ужо ладна, ужо добра, ужо няхай, ужо што з гэтым зробіш. Зрабіць можна з'ехаць з гэтай зоны, можна там не жыць, можна не есць забружаную ежу. Калі ты такі багаты, можаш пакупаць ежу, якая імпартуецца, ну, тады трэба не есці вось гэтыя мясцовыя прадукты. Ці трэба з'язджаць, таму што жыццё ў забруджанай зоне гэта небяспечна не толькі для таго, хто жывець, а для ўсіх небяспечна, таму што калі чалавек жывець, ён там вырошчвае ежу, ён там распахівае зямлю, ён робіць так, што радыенукліды і забруджванне з гэтых тэрыторыяў трапляе на іншыя тэрыторыі. І гэта, ну, як кажуць амерыканцы, crime. Гэта crime. Ёсць што дадаць, Ірына? Сябры, я нагадаю, што мы на Еўрарадыё і мы абмяркоўваем наступствы чарнобыльскай аварыі 1986 года. Пасля катастрофы ў Беларусі сфарміраваўся моцны антыядзерны рух. Наша тэма таксама, і зараз вы даведаецеся чаму. Але пазней дзяржава зрабіла стаўку на атамную энергетыку. Пытанне, ну, давайте для пачатку запытаюся у Ірыны, а і Тацяна працягне, як узнік беларускі антыядзерны рух пасля Чарнобыля і чаму ён стаў важнай часткай грамадзянскай супольнасці? Ну, после Чернобыля, конечно, это был уже Советский Союз. И вот это вот то, что информация замалчивалась, люди ничего не знали, людей, ну, я думаю, что и там коммунистическая партия не особенно что-то понимала и посылала людей вот в Чернобыль, ну, на смерть в каких-то случаях, делала какие-то вещи, которые были, ну, неэффективными, люди
получали большие дозы радиации. И вот эта вот вся ситуация, она привела к тому, что люди, ну, были возмущены. Ну вот некоторые там политологи вообще рассматривают, что развал Советского Союза, в общем, он начался с Чернобыльской катастрофы. Потому что до такой степени пренебрегать как бы людьми, это как бы привело к возмущению, к неприятию. И тогда, в общем, как бы и начался этот он был тогда не антиядерным, он был тогда скорее антисоветским, наверное, можно было сказать, против вообще того, что произошло. И, ну, то есть я не была, не могу сказать, что я была там прям вот свидетелем вот этих первых чернобыльских шляхов. Моя активная позиция уже появилась, когда белорусское правительство решило и начало говорить о строительстве атомной станции в Беларуси, и я была уверена, я такая, то есть, ну, как бы, да невозможно. То есть этого не может случиться, потому что не может случиться никогда. В Беларуси, значит, все люди возмутятся, выйдут там, не знаю, на улицы, лягут на рельсы, и никакую атомную станцию здесь не построят. И было удивительно, что нет, что вот этого как бы люди, не знаю, не слышали, не замечали. И вот в 2006 году это вот были первые такие ласточки, когда то есть в Беларуси начался этот разговор о строительстве атомной станции. И мы тогда, то есть Экодом, Беларусь была стороной Орхусской конвенции, а это доступ к информации, участие в принятии решений, доступ к правосудию по экологическим вопросам. И мы тогда написали в Минэнерго, что ну вот отлично вы говорите, что вы хотите построить атомную станцию, мы готовы вам помочь организовать общественное обсуждение этого вопроса. И мы получили чудесный ответ. Они сказали, ну, и спросили, ну, как бы, а как вы видите, в общем, участие общественности вот в принятии этого решения? А нам, значит, пишут, мы видим участие общественности, вы должны бороться с радиофобией среди нашего населения. То есть, в общем, никакие наши предложения про то, что нужно как-то с людьми разговаривать и обсуждать это решение, естественно, не были приняты. И вот тогда вот уже вот антиядерное движение началось где-то вот в это время. И, к сожалению, совершенно немного людей и организаций в это включились. Это были ученые, то есть была такая инициатива «Ученые за безъядерную Беларусь». Это были местные жители Островца, у них была инициатива «Островецкая АЭС – это преступление». Это был Экодом, это была партия зеленых. Наверное... Партия зеленых была позже, это был Greenpeace. Да. Да, это был российский Greenpeace еще, и кто же там еще был? БНФ. Карацей, подключались у всех, кто могли. Татьяна, я ведаю, что вы написали нават нейкую книгу. Можете распавесці, што за кніга, і таксама трошки пракаментаваць. Но, ведаеце, была такая ситуация, калі нехта пра што-то запытаўся, і я не могла вось успомніць, потому что гэта, ну, з 2009 года я вот у антыядравым таким актыўным супраціве, а до 2009 года я была ў таким экалагічным рухе Беларусі, беларускім і не толькі. І вось я подумала, что, ведаеце, я пачала шукаць інфармацыю, я не змагла знайсці. Потому что тое, што мы разам зараз атрымалі з такой дыгіталізацыі інфармацыйнай прасторы, калі ўсё ёсць у інтэрнэце. І людзі думаюць, што ну, калі ёсць гэта ў інтэрнэце, гэта ўжо навечна. Пра гэта не трэба клапаціцца. Так вось гэта ілюзія, таму што тое, што з'яўляецца ў інтэрнэце, калі вы хаце, щоб гэта было ў інтэрнэце нейкі час, вам трэба плаціць камуналку. За ваду трэба плаціць, за свет трэба плаціць, таму што серверы – гэта вада і свет і электраэнергія. Вось калі за гэта не плоціш і калі гэтую інфармацыю не падтрымліваеш, яна сыходзіць.
я вось сутыкнулася з тым, што інфармацыя сыходзіць і трэба нешта рабіць. Таму што гэта частка не толькі нашай беларускай спадчыны гісторыі, вось такая у нас спадчына, але гэта вельмі важна, каб перадаваць наступным пакаленням вось гэтую інфармацыю. І наступным пакаленнем не толькі беларусаў, а еўрапейцаў, потому што еўрапейская моладзь кажа, яна глядзіць на нас і думае, нейкія вось гэтыя старушкі такі ўжо старамодныя, яны не ведаюць, што сучасная ядравая энергетыка можа быць бяспечнай. Гэта ілюзія, няма сучаснай ядравай энергетыкі, якая ёсць бяспечнай. І пра гэта надо казаць вось праз гэтую гісторыю руха. І вось гэтая кніга была напісаная калі... Ой, я ўжо не памятаю, гэта было год 17-18. 14, 17-18. Да. Вось. Як называецца гэтая кніга, ці можна яе знайсці ў інтэрнэце, вось хто хоча? Знайсці можна, і я вам дам спасылку, таму што ёсць ангельская версія і ёсць рускамоўная версія. І таксама трэба рабіць беларускамоўную. Таксама трэба рабіць новую кнігу. І вось я хачу нагадаць, што заўтра у маладзёвым хабе ў Варшаве вось дзеля гэтай мэты збору вось сведкі будуць распавядаць пра чарнобыльскі шлях, пра тое, якім ён быў з самага пачатку, якім ён стаў, чаму ён ператварыўся ў такі моцны рух супраць будаўніцтва беларускай АЭС. І чарнобыльскі шлях працягваецца. Зараз ён працягваецца тут, у краінах Захада. І гэта важная місія, таму што краіны Захада таксама яны забылі пра Чарнобыль. Ніхто не напамінае. Атамная індустрыя не будзе вам казаць пра Чарнобыль і не будзе казаць, што ведаеце, мы небяспечныя. Не. І вось гэта памяць таксама сыходзіць і ў Злучаных Штатах Амерыкі, і тут, у Еўразвязе. Таму пра гэта важна памятаць. Сябры, яшчэ раз, хто знаходзіцца цяпер у Варшаве, прыходзьце, калі ласка, заўтра, 25 красавіка, ў 17:00 увечары у моладзевы хаб, каб паразмаўляць на гэтую важную тэму, падзяліцца сваімі гісторыямі, думкамі на гэты конт, і можа там народзіцца нейкі новы важны праект, а можа і не адзін. У нас не так шмат часу засталося, але ёсць тэмы, якія трэба яшчэ абмеркаваць. Таму будаўніцтва Астравецкай АЭС, пра якую мы сёння ўжо трошкі ўзгадалі, пачалося ў 2013 годзе. Да 2023 было пабудавана 2 энергаблокі. Цяпер з'явіліся планы пабудаваць 3. Хаця шмат хто з экспертаў сумняецца ў яго эканамічнай мэтаздольнасці. Мы ўжо пачалі гэтую тэму, але я яшчэ раз запытаюся, ўсё ж такі, з пункту гледжання вось гэтай і экалогіі, і бяспекі, увогуле, агулам, так, эканомікі, так, наколькі ўсё ж такі апраўданая ідэя гэтага праекту, бо шмат людзей кажуць, што вы нам тышыце гэтай вось экалогіі, ўсё па ўсяму свеце, там ёсць такія станцыі. Вось чаму б не быць такой станцыі у нас? К сожалению, она уже есть, и несмотря на то, что всех кормили какими-то мифическими обещаниями дешевой электроэнергии, она не подешевела в Беларуси и не подешевеет. Еще когда строили атомную станцию, тоже какие обещания? Дешевая энергия, независимость от российского ископаемого топлива. Мы не стали независимыми от России, мы еще более зависимы от атомного топлива и от российских технологий, потому что Россия построила, и обслуживать мы тоже вынуждены, использовать, российские технологии, российских специалистов. Что еще нам обещали? Что-то еще обещали, когда строили атомную станцию. В общем, никакие обещания не оправдались. И сейчас третий блок, который совершенно не нужен Беларуси, как, впрочем, не нужны были и предыдущие 2. В Беларуси сейчас не развивается экономика, не растет энергопотребление до такой степени, чтобы говорить о том, что нам нужно еще. Еще собирались, когда строили атомную станцию, собирались продавать электроэнергию Литве, Украине.
возможно, Польши, и это тоже не оправдалось. То есть этот объект, он строился, чтобы и денег заработать, там как бы амбиции свои удовлетворить, быть ядерной державой. И все эти как бы обещания совершенно провалились. И зачем как бы дальше лезть в эту как бы ядерную удавку, я бы сказала, совершенно непонятно, потому что это никак не поможет белорусской экономике стать более эффективной. Нужно как бы развивать и возобновляемые источники энергии, которые действительно будут давать энергетическую независимость. Ну вот. Тацяна, а вось чаму на ваш позір, калі эксперты вось кажуць так, што не патрэбна, колькі людзей, просто звычайных людзей каментавала, што навошта мы не хочам у сваёй краіне такі праект пасля Чарнобыля, вось просто каб гэтага не было. І нават кажуць, што гэты трэці блок, ён можа спатрэбіцца, калі спатрэбіцца яшчэ праз дзесяцігоддзі, калі яшчэ не пазней. І нават кошт энергіі будзе яшчэ даражэйшым. Вось. І ніхто не ведае, што ўвогуле, ну, як тэхналогіі будуць развівацца так у гэты час, што будзе і ўвогуле ці будуць гэтыя блокі там недзе працаваць увогуле ў свеце. Чаму ўсё ж такі такія праекты прасоўваюцца? Ну, тым больш, што вось толькі што Ірына кажа, што ну, гэта сябе не апраўдаюць нават у тым боку, калі там былі планы камусьці прадаваць гэтую энергію. Ну, слухайце, гэта ўсё такая дымавая завеса. Вось мы бачым дымавую завесу, а што за гэтай дымавой завесай? Хто яе напусціў? Ну, быццам бы мы не ведаем. Ну, гэта частка, як зараз кажуць у свеце, гэта частка каланіяльнай палітыкі. Гэта пастка, каланіяльная пастка, як частка расійскай каланіяльнай пасткі для Беларусы. Таму што я вам нагадаю таксама частку гісторыі беларускай антыядравай кампаніі, таму што гэта была кампанія, якая упершыню зарабіла такі прэцэдэнт, як грамадская экалагічная экспертыза праекта беларускай АЭС. І вось яна павінна была даць адказы. Гэта патрэбна, гэта эканамічна патрэбна, гэта эканамічна абгрунтавана, гэта небяспечна. Гэта вось тая тэхналогія, якая прасунутая, прадвінутая такая ўся ці не. І адказы былі негатыўнымі. І у нас было 15 экспертаў вельмі высокага ўзроўню. У Міністэрства навакольнага асяроддзя 2 эксперта, у нас было 15. І сярод гэтых экспертаў былі акадэмікі. Вось яны далі такі адказ. Вось. І таму, што можна сказаць, што гэта вось частка геапалітычнага праекту, і рашэнне было палітычнае, а не экалагічнае. Чаму мы думаем, што некага цікавіць ваша ці маё здароўе? Не? Гэта абсалютна не тое, на падставе чаго прымаюцца гэтыя вырашэнні. Дзякуй. Вайна ва ўкраіне паказала, што ядзерныя аб'екты могуць станавіцца фактарам небяспекі. Але вось сітуацыю асабліва ўспрымання гэтай так ядзернай энергетыкі ў рэгіёне асабліва вось не змянілася. Ну, то бок людзі, звычайныя людзі могуць там выступаць супраць, але палітыкі там робяць свае новыя праекты. А давайте падрабязней, што паказала вайна ва ўкраіне, што адбываецца, той ж самы Чарнобыль, тая ж самая сітуацыя, якія высновы мы павінны з гэтага ўсяго зрабіць на будучыню. Ну, что показала война в Украине? Россия создала такі прэцэдэнт, унікальны, першы у гісторыі чалавецтва, калі яна стварыла з атамнай станцыі такі зашчычоны плацдарм, военны плацдарм для сваёй арміі, таму што ніхто гэта не будзе бомбіць, ведаеце. І вось учора я спросила у прадстаўніка рэгулятара Германії, вось добра, была Фукусіма, так? Пасля Фукусімы быў нейкі адказ на Фукусіму, былі стрэс-тэсты. Гэта працэдура, якая была запушчана ў еўрапейскіх краінах еўразвязу, каб ацэніць рызыкі атамных электрастанцый. Што зроблена после Чарнобыля 2022 году і захвата Запорожскай АЭС? Што вы зрабілі? І адказ такі, а нічога, таму што гэта немагчыма зрабіць так, каб атамная станцыя была неяк захісціць яе ад ваенных атак.
Я кажу, добра, а вы не думаеце, што вось гэта было магчыма у дачыненні да сховішча адпрацаванага ядравага топліва Чарнобыльскай АЭС, што вось гэты аб'ект укрыцці, ён надзейна зрабіў так, што расійская армія не змагла адчыніць яго і увайсці туды. То бок паліва там было небяспечным. Ну, хаця б гэта зрабіць. Нічога гэтага зроблена не было. То бок свет зараз знаходзіцца ў больш небяспечным стане, і магчымасць наступнага Чарнобыля зараз больш высокая, чым гэта было до 22-го года і до Чарнобыльскай аварыі. Калі падсумаваць усё, пра што мы сёння размаўлялі, усё ж такі змянілася стаўленне людзей і разуменне гэтай катастрофы, наступства, ўсё ж такі, ну, каб не толькі ж некія вось негатыўныя ёсць моманты, што людзі нічога разумеюць, наколькі шмат актывістаў у вашых там арганізацый, дзе вы працуеце, наколькі шмат людзей хочуць гучна размаўляць пра гэтыя праблемы, каб тыя, хто не разумее гэтых праблем, там, ну, нарэшце проста пачулі, так? Давайте трошки падсумуем нашу сённяшнюю размову. Хочешь вывести на позитив? Мне что-то как-то оно не выводится. К сожалению, мы как раз и фиксируем то, что уроки Чернобыля не выучены, и как бы это продолжается. И вот, ну, единственное, что я могу отметить, что вот, конечно, 40 лет – это такая дата, которая вдруг неожиданно, ну, для меня неожиданно, я не ожидала, подняла какую-то такую вот нормальную волну, потому что вот мы смотрим, мы какие-то мероприятия мы делаем, какие-то мероприятия мы там, ну, условно говоря, мотивировали. Я ходила там типа зимой и приставала, кого не встречала, говорю, а что вы собираетесь делать к 40-летию? Там, может быть, вы подумаете. Ну, и люди откликались и там и художники, и писатели, откликались какие-то политики. А потом я вот сейчас смотрю, что в разных странах, без всякого нашего этого самого влияния, как бы какая-то дискуссия, конференция в Швеции, во Франции, в Страсбурге, в США. То есть на самом деле вот это показывает, что все-таки достаточно много людей помнят об этом. К сожалению, там вспоминают там, к дате, но есть надежда, что если они вспоминают дату, значит, как бы и до даты у них есть и понимание, и знания, и это и ученые, и философы, и, ну, как бы ученые, которые там занимаются, собственно говоря, естественными науками. То есть много людей, которые про это помнят, знают, думают, осмысливают, но, наверное, все равно этого недостаточно, как показывает ситуация. Угу. Татьяна? Ну, я думаю, што ёсць пазітыўныя нейкія рэчы, якія можна вось адзначыць. Калі мы кажам пра пазітыў, ну, гэта, па-першае, тое, што мы зараз, я маю на ўвазе вас, хто жывець у еўразвязе, абмяркоўваем, то бок вы абмяркоўваеце праекты атамных электрастанцый, праекты, звязаныя з атамнай інфраструктурай, таму што гэта частка працэсу Орхускай канвенцыі, канвенцыі ЭСПА. І нават Беларусь таксама дае нейкую інфармацыю іншым краінам па канвенцыі ЭСПА. І тое, што ёсць нешта кшталту Орхускай канвенцыі для Амерык, для Паўднёвай Амерыкі і Севернай Амерыкі, вось гэта Паўночнай Амерыкі, вось гэта таксама нейкае дасягненне, якое мы маем пасля Чарнобылю, таму што людзі зразумелі, што атамныя аб'екты ствараюць наступствы, якія трансгранічныя. Гэта першае. Па-другое, тое, што мы бачым узнаўляльную энергетыку, тое, як узнаўляльная энергетыка зараз развіваецца, якімі тэмпамі,
І вось гэта таксама наступства Чарнобылю і Фукусімы, таму што чалавецтва сказала, што нам патрэбная альтэрнатыва. Мы не хочам больш залежыць вось ад гэтай небяспечнай крыніцы. Дзякуй вялікі. 40 гадоў чарнобыльскай трагедыі, пра яе гісторыю і наступствы. Сёння мы размаўлялі з нашымі госцямі, а госцямі нашымі былі сузаснавальніца экадома, кіраўніца зялёнай сеткі, экспертка Альянсу Зялёная Беларусь Ірына Сухій. Дзякуй яшчэ раз, што знайшлі час да нас прыехаць. І магістрка навук у галіне ўстойлівага развіцця, публіцыстка, грамадская дзеячка і актывістка Тацяна Новікова. Дзякуй вам вялікі таксама. Трэба памятаць сваю гісторыю, ведаць яе, думаць пра наступствы і абавязкова зазірніце ў спасылачку пад нашым эфірам, паглядзіце на чек-ліст, паглядзіце, што ў ім ёсць, праверце сваё здароўе і захавайце сябе, хай гэта вось будзе вам такім напамінай, памяткай тое, што трэба рабіць штогод. Для вас са студыі Еўрарадыё працавала Марыся Вайтовіч. Дзякуй вялікі.